І об спорті. У агрогородку «Новая Гута» визначили лепших у обласному турнірі по дзюдо «Шлях до Олімпу» на призи заслуженого майстра спорту Сергія Шундікова. За місце на п'єдесталі змагалися спортсмени 2005-2006 годов народження. Подробязностями володе Вероніка Гамзюкова. На протягу больш як 10 годов гэтыя спаборніцтвы выклікаюць высокі інтарэс сярод дзюдаістаў розных краін. Сёлета на татамі змагаліся юныя спартсмены з Беларусі, Расіі, Украіны і Узбекістана. Больш як 200 спартсменаў у 11 вагавых катэгорыях прадставілі 28 каманд. Такая масавасць спаборніцтва сведчыць аб вялікай папулярнасці турніру на постсавецкай прасторы. Это турнір Шундікова Сергея, на него равняюсь. Для удзельнікаў гэты турнір – выдатная магчымасць паказаць свой патэнцыял і памерацца сіламі з аднагодкамі. Якраз ва ўзросце 12-13 гадоў выяўляецца малюнак барацьбы. У гэты час вельмі важна іх заўважыць, патрымаць, каб праз некалькі гадоў лепшыя прадставлялі нашу краіну на прэстыжных спаборніцтвах. Дарэчы, Сергей Шундікаў сваё першае золата заваяваў менавіта ў гэтай школе. Практически в каждом году наши воспитанники с первенства мира, Европы, вот, дают свои, привозят награды свои, и как бы традиции продолжаются. То есть планку подняли и стараемся ее удерживать, как минимум. Мета турніру – адабраць лепшых спартсменаў рэгіёна на рэспубліканскую спартакіяду школьнікаў, якая пройдзе ў чэрвені. Дарэчы, аб выніках. Гаспадары спаборніцтваў каманда з Дзюшар Гомельскага района заваявала 9 прызавых месцаў. З іх 2 золата, 3 срэбра і 4 бронзы. Вероніка Гамзюкова, Андрэй Іванов, Тэлерадыёкампанія «Гомель».